Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Скорее ласка, дорогие браты и сестры, сегодняшняя неделя, третья неделя Великого Поста, в нашей традиции называется неделей крыжопоклонной. Мы с вами, кроме того, что отслужим литургию, еще будем поклоняться Святому Крыжу. И вось бачите, дорогие браты и сестры, я про что думал, коли я разважал перед этой неделей, что ж вам сказать, чем поделиться. Мы с вами поклоняемся Крыжу. Что такое Крыж? У старожитно-римской империи это была такая прилада, з допомогою якої карали найстрашнейших злочинців, там, бунтовщиков, беглых рабов. Ось, може пам'ятаєте, колись яшчэ я памятаю з урокаў гісторыі з старажытнага Рыму, што калі было паўстанне Спартака, то вось калі гэтае паўстанне пацярпела паразу, усіх тых, которых там вылавілі, гэтых паўстанцаў, іх там уздоўж дарогі, там на працягу шматлікіх кіламетраў іх укрыжавалі, і там яны віселі ўсе на крыжах. Але я пра што, дарагія браты і сёстры, хацеў расказаць, што дзеля таго, каб патлумачыць, чым быў крыж, з чаго пачыналася гэтая гісторыя крыжа, зараз трэба рабіць вось нейкі такі доўгі экскурс. Бо ні ў кого з нас сёння крыж не асацыіруецца сапраўды з гэтай прыладай пакарання. Мы гэта дзесьці там глыбока, далёка, можа быць, ведаем, калі мы людзі адукаваныя і вучыліся і цікавіліся трошкі гісторыяй, ці калі мы ходзім у царкву і кожны раз чуем там на крыжаўзвышэнне, там на нядзелю крыжапаклонную, вось гэтае тлумачэнне святара, мы гэта дзесьці ведаем, але калі нас спытаць пра нейкую першую асацыяцыю, якая звязаная з крыжом, то не, гэта не будзе вось гэтая рымская імперія, вось гэтыя там беглыя рабы, ці там яшчэ што-небудзь такое. Не, гэта будзе Христос, гэта будзе вера, гэта будзе надзея, гэта будзе перадсмак, як бы, калі можна так сказаць, такое слово ўтварыць, перадсмак у васкрасення. Гэта будзе для нас вось крыж. І бачыце, для мяне, калі я разважаў перад сённяшняй нядзеляй, сапраўды пра гэтую, пра крыж, пра сэнс крыжа стало такім дзіўным, што тое, што мела нейкі першапачатковы сэнс, яно настолькі змяніўся сэнс гэтага знаку. Нават настолькі, што ведаеце, можа бачылі, калі чулі, памятаеце, што там завушніцы нейкія дзяўчаты носяць як упрыгожванне ў форме крыжа. Гэта як бы для нас, хрысціянаў, з аднаго боку смешна, таму што ўсё ж такі пашана мусіць быць нейкая да крыжа, а з другого боку для мяне гэта таксама нейкі такі знак, насколькі сэнс крыжа перамяніўся. І вось, дарагія браты і сёстры, яшчэ адно значэнне крыжа, крыж гэта знак пакуты. Так, знак для нас, хрысціянаў, нейкі знак пакуты. Калі мы чуем словы «возьми крыж свой і ідзі», вось тыя словы, якія прагучалі ў сённяшнім Евангеліі, мы ўспрымаем іх як нейкую заахвоту да таго, каб цярпліва зносіць нейкія прыкрасці, нейкія цярпенні, якія ў нашым жыцці нас сустракаюць. І, дарагія браты і сёстры, у гэтым сэнсе, калі мы чуем гэтыя словы і калі мы вось разважаем над гэтым сэнсам, над цярплівым зношеннем тых прыкрасцяў, якія нас у жыцці сустракаюць, то акурат для мяне гэта ўсё, разумееце, яно складваецца ў нейкую такую суцэльную схему. Вось гэтыя цярпенні, якія ў нас у жыцці нас сустракаюць, і якія мы зараз перажываем, можа сёння, можа быць, мы перажываем іх неяк так у гэты час, асабліва ў час посту, бо мы гэтыя разважанні вядзем, разважанні ў пост, мы імкнемся пост глыбей перажыць. Тыя цярпенні, якія нас сустракаюць, той крыж, тая прылада пакарання бунтаваных рабоў, яна можа змяніць цалкам свой сэнс і стаць для нас проста упрыгожваннем. І вось для мяне як бы гэта такая заахвота для таго, у гэтыя складаныя часы, калі мы шмат терпім, калі мы перажываем за штосьці, перажываем за нашу бацькаўшчыну, перажываем за нашых блізкіх, перажываем за нашых знаёмых, перажываем за тых людзей, якія нявінна терпяць у гэтым свеце і ў гэтай краіне.
І для мяне гэтае вось сённяшняе такое значэнне крыжа, сённяшняе такое разважанне пра крыж, яно вось для мяне такая заахвота і такая надзея, што тое, што калісьці было нейкім пакараннем, тое, што калісьці было нейкай знявагай, тое, што калісьці было прыладай смерці, стала наадварот, стала гонарам, стала, ведаеце, ёсць розныя там ардыны крыжа такога, крыжа сякога. Людзей узнагароджваюць той прыладай, якой раней каралі проста-напроста. Вось. І бачыце, сёння, калі мы з вами перажываем нейкія цярпенні, выпрабаванні, пакуты, то гэтая таямніца крыжа, яна нам вось паказвае, што гэта можа змяніцца. Гэта можа змяніцца не проста, там, не ведаю, што ну вось нам зараз дрэнна, а потым нам палегчае. Там, вось. Не, гэта дыаметральна зменіцца. Тое, што мы зараз перажываем, можа стаць для нас узнагародай. Тое, з-за чаго мы зараз церпім, можа стаць для нас гонарам. Тое, з-за чаго мы зараз пакутуем, можа стацца для нас сімвалем славы. І вось так, як сталася з гэтым крыжом, з той прыладай, на якой Христос памёр. І разумееце, а чаму, а як гэта ўсё станецца? Якая прычына, які рухавік? Таму што я думаю, што таксама мы ў нашым жыцці, хто маладзейшы яшчэ так можа менш, а хто ўжо старэйшы, шмат чулі розных такіх словаў заахвоты, нам казалі, што будзе лепей, заўсёды будзе лепей, там, значит, нешта зменіцца ў нашым жыцці. А яно як бы так, калісьці там можа змянялася, калісьці ў юнацтве была нейкая надзея, а зараз, ўсё ідзе як ідзе, там, і абыху горш не было. Што змяняе? Што змяніла гэты крыж? Што зменіць нашыя пакуты? Што зменіць нашыя цярпенні? Христос, бо калі б на крыжы укрыжавалі якога-небудзь там, не ведаю, звычайнага чалавека, якога-небудзь бунтаўніка, калі там на крыжы укрыжавалі Спартака, то гэта нічога не змяніла з крыжом. Мы не кажам зараз пра крыж Спартака ці пра крыж якога-небудзь там ягонага паплечніка. Мы кажам пра крыж Христовы, пра крыж Бога, які стаўся чалавекам, які для нас пацярпеў, панёс гэтыя пакуты. Ён змяняе гэтую прыладу пакуты у прыладу гонару, у прыладу славы. Вось, нашыя пакуты, нашыя цярпенні, нашыя выпрабаванні, наш пост, няхай Христос зменіць. Трэба Бога туды пусціць у нашыя пакуты. Маліцца за тое, што нас хвалюе. Богу давяраць тое, што нас хвалюе. Богу давяраць нашыя пакуты, Богу давяраць нашыя цярпенні, Богу давяраць тое, што на нас на сэрцы. І тады я ўпэўнены, гэты крыж зменіцца рана ці позна, так ці інакш, бо не сталася так, што у 33-м годзе ці у 30-м гісторыкі спрачаюцца, калі Хрыста укрыжавалі, а там праз год ужо сталася, ой, крыж гэта ўжо прылада славы. Не, 300 гадоў прайшло, калі адмянілі гэтае ўкрыжаванне, пакуль адмянілі гэтае ўкрыжаванне, і пакуль крыж стаўся сімвалем хрысціянства, там можа і ўжо ўвогуле якая-небудзь там 5000 гадоў прайшло. Не адразу гэта ўсё будзе. Цярплівасці трэба запасціся, цярплівасці трэба ў Бога прасіць, дзеля таго, каб сапраўды перажыць гэтае перамяненне. Перамяненне цярпенняў, перамяненне пакутаў, перамяненне знявагі у славу, у радасць, у шчасце, у гонар. Вось. Гэтае разважанне на сённяшнюю нядзелю, калі мы будзем пакланяцца гэтаму крыжу, давайце пра гэта памятаць, што мы кланяемся не проста там дошкам, выяве, фігуры, мы кланяемся Господу, які сапраўды нашае цярпенне перамяняе у радасць. І гэтае пакланенне, гэта не проста там нейкі наш там жэст чалавечы, гэта такая своеасаблівая наша чалавечая малітва, бо мы можам маліцца думкамі, можам маліцца словамі, а можам маліцца і без словаў, і без думак нейкіх сфармуляваных, але проста нашаю паставаю, пакланіўшыся крыжу, пакланіўшыся Богу, і проста нашым жаданнем, нашым актам волі, пусціўшы яго ў сваё жыццё. Амінь.